Курс называется «Гісторыя беларускай думкі», і насамрэч пад гэтай назвай могуць хавацца тры абсалютна розныя гісторыі. Першая гісторыя, якую можна расказваць, гэта гісторыя унікальнага аб'екта, то есть філасофія як пэўнага тыпа мыслення, які нараджаецца на афінскім кірмашы ў сярэдзіне 5 стагоддзя да нашай эры, калі туды прыходзіць Сакрат і пачынае чапляцца да прадаўцоў, пытаючыся, што такое прыгожае, што такое, скажем, добро, ну і так далей. То есть гэты тып мыслення, які палягае, сыходзіць з таго, што рэчы маюць сутнасці, да? Што вот ёсць стол і ёсць сутнасць стола, ідэя стола. Вот. Для кітайцаў, напрыклад, альбо індусаў гэта зусім не абавязкова. І ў гэтым сэнсе ні кітайцы, ні індусы філасофіі не маюць. Філасофія нараджаецца ў старагрэцкім грамадстве, і мы маглі б сказаць, што яна памірае таксама в антычнасці. Філасофія – гэта старагрэцкая думка. Так? Вот. Але яна памірае не до канца, а яна знаходзіць пэўныя спосабы падарожжа ў часе і прасторы, і гэтае падарожжа пачынае адбывацца. Калі ў 529 годзе зачыняецца апошняя школа філасофіі в Афінах, філосафы уцікаюць в Сірію, потым в Персію, да арабаў, хэбраяў, да, і потым вяртанне в Европу. Вот, з гэтай перспектывы гісторыя беларускай думкі магла бы быць гісторыяй гэтага унікальнага аб'екта, які падарожнічае ў часе і прасторы, і в пэўны момант ён прыходзіць сюды да нас, на нашай тэрыторыі, гэта момант 10 стагоддзя, і ўжо укараняецца тут разам з хрысціянствам. В гэтай гісторыі мы расказвалі пра філосафам і прыгоды філасофіі як пэўнага тыпа мыслення на нашай тэрыторыі. Мы бы гаварылі там і пра 15 стагоддзя, пра другі прыход філасофіі, і пра трэці прыход в 16-м, пра другую схаластыку, пра езуіцкія калегіумы, Віленскую езуіцкую акадэмію, універсітэты. То есть такую лінію прафесійную прачерцілі бы аж да беларускай савецкай філасофіі і беларускай філасофскай прасторы, сучаснай. Звычайна такі курс я чытаю філосафам на факультэце філасофіі, ён для іх цікавы з самых розных перспектываў, то есть это прафесійны, вузкі, спецыялізаваны расповед пра пэўныя такія рэчы. Адзіны недахоп в гэтай гісторыі это тое, што яна зыходзіць з таго, што думаюць толькі філосафы. І каб навучыцца думаць, трэба абавязкова вывучаць філасофію. Но мы з досведа бачым і разумеем, што думаць умеюць не толькі філосафы і не толькі метадолагі. Я бачу, усміхаюцца, але кожны чалавек, ён в сваім звычайным жыцці, ён так альбо інакш думае і не абавязкова скарыстоўвае паняткі, і не абавязкова для афармлення сваіх думак піша філасофскія трактаты. Аказваецца, што мысленне ў такім шырокім антрапалагічным сэнсе гэта наша характарыстыка і сляды думкі, сляды мыслення мы можам знайсці в самых розных тэкстах, і літаратурных, нават звычайны ліст ці там звычайныя дакументы чалавечай дзейнасці, яны несуць гэтыя сляды мыслення. І гэта была б наша... І больш за тое, умеюць думаць не толькі людзі. Я не кажу там пра вожыкаў, коцікаў, всех астатніх, а пра эпохі. То есть, оказывается, и Мишель Фуко нас гэтым пераканаў, што ёсць такія рэчы, як, напрыклад, там інтэлектуальная фармацыя, пэўныя тыпы мыслення, якія разлітыя в той альбо іншай эпохі і якія мы звычайна не заўважаем. То есть мы карыстаемся гэтымі ідэямі, канцэптамі ужо в гатовым падрыхтаваным выглядзе. І гэта была б другая больш шырокая гісторыя пра мысленне в шырокім сэнсе. І пра пэўныя тыпы культуры мы б гаварылі пра сутыкненне, скажем, традыцыйнай культуры паганства і хрысціянства в 10 стагоддзі. І чыталі бы важныя тэксты для культуры, якія, так альбо інакш складаюць беларускую інтэлектуальную традыцыю. Аж, зноў ж такі, да Абдзіраловіча, Цвікевіча, Акудовіча, і всех астатніх, Мацкевіча, всех астатніх герояў беларускай інтэлектуальнай традыцыі. То есть гэта быў бы другі курс, штосьці накшталт уводзінаў
у беларускі інтэлектуальны кантэкст уводзінаў апракінутых туды як бы в мінулае, в традыцыю. То есть мы пачыналі гэты курс насамрэч не спачатку, таму што ілюзія, што ёсць нейкі пачатак для мыслення. Да? Людзі думаюць заўсёды. А з канца з нас саміх і паспрабавалі бы выстраіць тое, што можна было бы назваць генеалогіяй. То есть это ніцшевскі тэрмін. Вот як бы нашая, як атрымалася так, што мы думаем в тых словах, канцэптах, ідэях, вот, якія ну, вот, з намі вот, як бы тут і цяпер прысутнічаюць. Это была бы другая история. Третья история звалась там бы «История белорусской философии». Это была бы история про сустрэчу вот гэтых мыслення в антропалагічным сэнсе, мыслення як філасофіі і нацыянальнай культуры. То есть насамрэч, ну, мы так звыкла говорим, немецкая философия, французская, там, американская, ну вот калі ўжо там норвежская философия, штосьці в нас щелкае, і мы пачинаем сумневаться, что такая існуе. Да? Ці португальская философия, это уже штосьці больш, ну, такое, ну, не анекдотичное, но вот мы скептично ставимся. Насамрэч, не в кожнай ситуации отбывается такая сустрэча философии, интеллекта и национальной культуры. У немцев это отбылося в конце 18-го стагоддзя, у французов крышечку поздней, у американцев, магчыма, и у британцев не отбылося ввогуле, то есть у іх мысленне існуе асобна, а ну, вот, и философское мысление, и просто мысление навуковое, а национальная культура асобна. Яны ну, запротестовали, что ёсць нейкая там в англосаксонской традиции, вот гэтай аналитичной философии науку, якая национальная философия? Такого не бывает. У нас бы гэта была история досыць поздняя, потому что такая сустрэча философии и национальной культуры отбывается только напрыканцы в 90-х. Это была бы вельмі короткая история. Но яна бы таксама была про нас, и все герои этой истории, дякаваць Богу, дасюль живые, и можно у іх самих запытаться, вот як все это отбывалось. То есть я в этом сенсе выступал бы нават не столькі як хранікёр, колькі як удзельнік, бо я не толькі сведка, але і тое, што можна назваць практыкам ідэі. То есть свой час там заснаваў першы часопіс на беларускай мове філасофскі, ну і як выпускнік аддзялення філасофіі БДУ шмат прыклаўся да таго, каб вот такая рэч, як беларуская філасофія, хаця бы в нейкай перспектыве, каб гэтая сустрэча адбылася ўвогуле. Ну и можно еще четвертую историю придумать уже в духе Борхеса, калі мне сумна философам выкладаць тое, што было, бо частка моей идентичности, я не только философ, але и литератор, поэт, прозаик. Вот. У меня есть такой роман «Адам Клакоцкі ягоныя тени» про персонажа 19 стагоддзя, придуманного Яна Адама Марія Клакоцкага, які засноўвае беларускі архіў сноў. І вот на адной з лекцыяў студэнтам, філосафам пра 19 стагоддзе я зачытаў сярод рэальных такіх герояў яшчэ як бы і сваю частку там матэрыялу да біяграфіі Адама Клакоцкага, як быццам бы вот ён побач з Міцкевічам, там Тавянскім вот быў реальным персонажем. Ну и гляжу, что все так сидят и сур'ёзна конспектуют. Я спужаўся и напрыканцы кажу, что ну я спадзяюся, что вы разумели, что это фикшн, да? Но не, на экзамене мало того, что 50% народу мне рассказывали про Клакоцкага как про реального персонажа, некоторые нават кляліся, что читали ягоныя тэксты. Вот. Вот. И я подумал, что сапраўды это вельмі ну, веселое и позитивный заняток, не только даследовать и рассказывать тое, что было, а вот сапраўды, калі мысленне разлитое в тканине эпохи, мы можем придумывать для себя таких персонажей, якія вот там были бы в эпохе осветництва, там. Вот. Ну и застаецца пытанне, якую з гэтых 4 гісторыяў мы будем рассказывать. Я не ведаю, шчыра кажучы, все будзе залежаць ад таго, ну вот хто прыйдзе на курс, там падрыхтаваны, можа быць все 4 адразу в пэўнай прапорцыі. Ну, все.